Месяц будзе доўгі, паблізу толькі злыя волкі, а ты для іх наіўная авечка, спалохана бежиш. Уцякае рэчка, душа дрыжыць, як на паветры свечка, яно ўсё так балюча, недарэчна, спалохана маўчыш. І хочацца завыць, няма чаго чакаць, як быццам снегапад. Серце, як фісташка, зацягне руки, як бурна стяжка. Не кожны зразумее, як тут страшно. Я хочу